У Беларусі затрымалі Александра Шакуціна, аднаго з самых набліжаных да Лукашэнкі бізнесоўцаў. Пра гэта паведаміла выданне «Наша Ніва». Шакуцін быў звязаны з найбуйнейшым машынабудаўнічым холдынгам краіны «Амкадор». Раней трапляў пад санкцыі еўразвязу. Са спасылкай на інсайдераў «Наша Ніва» распавяла, што Шакуціна некалькі дзён таму даставілі ў следчы ізалятар. Ягоную справаю займаецца дэпартамент фінансавых расследаванняў. Правяраюць падаткі і дзейнасць Амкадору. Афіцыйных абвінавачанняў і артыкулаў пакуль не называюць. Шакуцін доўга лічыўся адным з асноўных гаманцоў Лукашэнкі, валодаў кантрольным пакетам Амкадору і вёў бізнес у Расіі. У выніку накладзеных санкцыяў і даўгоў прадпрыемства фактычна перайшло пад часовае вонкавае кіраванне. Лукашенко публічна заяўляў, што бізнесоўца трэба, цытата, «прывесці да прытомнасці». Ці гэта акурат быў той працэс прыводжання да прытомнасці, ці нешта іншае? Даведаемся ад нашага наступнага першага спікера сёння Леся Ярашевіч, журналіст-расследавальнік з праекту «Бюро Медыя». Вечар добры. Добрый вечар. Добрый вечар. Спадару Алесь, ўжо некалькі гадзінаў прайшло ад моманту вось этой інфармацыі з боку нашай Нівы пра затрыманне. Можа, штосьці стала вядома. Мы ведаем, што на Амкадоры былі вялікія праблемы з плацёжнасцю, з экспартам, ягом рэалізацыяй прадукцыі, з вялікай колькасцю крэдытаў. Так, у выніку у Шакуціна дзяржава забрала ягоную долю. Значыць, такім чынам яму не ўдалося адкупіцца ад магчымага пакарання? Ці, на твою думку, справа не мусіць датычыць менавіта Амкадора? Пакуль ніякіх афіцыйных паведамленняў пра затрыманне Шакуціна няма. Можна толькі спекуляваць і спасылацца на ту інфармацыю, якая была апублікавана раней. А мы ведаем, што ў Амкадора і асабіста ў Александра Шакуціна былі вялікія праблемы фінансавага кшталту. Прадпрыемства брала вельмі шмат крэдытаў, у тым ліку льготных, ад дзяржавы, каб нарошчваць там аб'ёмы вытворчасці і гэтак далей. Але мела там праблемы са збытам прадукцыі і гэтак далей. Плюс да таго Шакуцін рэалізоўвае вялізны такі буйны праект у Мінску. Гэта многафункцыйны, шматфункцыйны комплекс Шантар-Хіл, пад які ўзялі таксама пад гарантыі ўрада і льготны кітайскі крэдыт. І ў гэты праект он фактычна пераўтварыўся ў даўгабуд, а грошы, па сутнасці, павінна вяртаць дзяржава. Я думаю, што просто все это агулам лопнуло цярпенне, напэўна, у Лукашэнкі ў дачыненні да набліжанага да сябе бізнесоўца. Спачатку у Амкадора па сутнасці Амкадор забрала дзяржава, бо шмат якія даўгі пазыкі павіслі менавіта на дзяржаве. А потым ужо пачалі, напэўна, разбірацца, вырашылі, што трэба пагаварыць і з Александром Шакуцінам, былым асноўным уладальнікам Амкадора. Пакуль толькі што вядома пра. Менавіта, пакуль мы ведаем толькі інфармацыю ад крыніцаў нашай Нівы, то тут паўстае пытанне, ці, на вашу думку, гэта інфармацыя пацвердзіцца, і ці можам мы спадзявацца, што ў афіцыйных беларускіх медыях можа з'явіцца такая інфармацыя? Тут цяжка сказаць, проста прыгадваючы там мінулыя сітуацыі. Не заўсёды, але часам сілавікі паведамлялі пра затрыманне буйных бізнесоўцаў, але хутчэй гэта інфармацыя ішла ўслед за тым, калі пра гэта прагаворваўся сам Александр Лукашенко. Ён сядзіць там на якой-небудзь нарадзе і раптам узгадвае пра Шакуціна, кажа: Шакуціна, памятаеце, дык ён там сядзіць у СІЗА, нарабіў там дрэнных справаў з Амкадорам, мы зараз з ім разбіраемся. Можа быць штосьці такога кшталту, што Лукашенко можа дзесьці штосьці пра гэта сказаць, а потым ужо будзе нейкая афіцыйная інфармацыя, ці затрымалі Шакуціна, ці не, у чым яго вінавацяць, у чым яго падазраюць і гэтак далей. Прынамсі, так было раней з іншымі буйнымі бізнесоўцамі, набліжанымі да Лукашэнкі. Алесю, Шакуцін не першы з набліжаных да уладаў, і хто пасля ў няміласць трапляе і на лаву падсудных, і ў выніку і турму. Чыж быў адзін з такіх. Таксама
уладальнік Трайпла, калі хто не памятае, мінскага дынама у тым ліку. Цяпер у фаворы Лукашэнку іншыя бізнесоўцы. Шакуцін нават так сказаў бы ўжо ў цень уже як пару год так адышоў і не быў фаварытам. Цяпер гэта Цяцерын, Баскаў. Вот што б ты ім мог бы цяпер параіць, каб не паўтарыць лёс Шакуціна і Чыжа у дадзеным выпадку? І ці ёсць агулам нейкі такі адно разуменне, адзін шаблон, над чым спатыкаюцца, як правіла, набліжаныя да ўлады бізнесоўцы? Ну, тут цяжка сказаць, мне, шчыра кажучы, напэўна, няма чаго ім та і раіць, бо гэта людзі, якія дабіліся поспеху выключна дзякуючы таму, што яны маюць доступ да цела, выключна дзякуючы таму, што яны сябруюць з Александром Лукашэнкам. За кошт гэтага сяброўства яны атрымалі там пэўныя прывілеі і гэтак далей. І як усякія набліжаныя да Лукашэнкі бізнесоўцы, яны таксама праварочвалі розныя мутныя схемы. Там той же Шакуцін, напрыклад, засвяціўся ў схемах па рэкспарце кветак у Расію, альбо, напрыклад, па перапродажу расійскіх нафтапрадуктаў у іншыя краіны. Апошнія расследаванні паказваюць, што кампаніі, звязаныя з Шакуцінам, таксама пастаўлялі мікрасхемы у ваюючую Расію ў абыход санкцый, гэтак далей. То бок, сітуацыя такая, тут як бы Лукашенко адной рукой дае гэтым людзям пэўныя ільготы, дае магчымасць зарабіць, дае магчымасць, яны потым дзеляцца з ім і гэтак далей. З іншага боку, калі гэтыя людзі трапляюць у неміласць, альбо чымсьці там не падабаюцца, альбо там, не ведаю, не дзеляцца там з сям'ёй і гэтак далей, то іх можа напаткаць такі ж лёс, як Юрыя Чыжа, і проста іх адбяруць усё тое, што ім далі. То бок фактычна Лукашенко, ён проста лічыць сябе гаспадаром краіны. Адной рукой аддаў, іншай рукой, калі захацеў, забраў. Тое ж самае здарылася з Чыжом, і мне здаецца, што падобна, што тое ж самае адбываецца з Шакуцінам. Алесю, ты якраз і сказаў пра тое, што вось як адна з прычынаў гэтай цікавасці можа быць гэты праект Шантер-Хіл, кітайскі льготны крэдыт, а якраз па-кітайскі таксама крэдыт ездзілі і спадар Цяцерын з Баскавым цяпер падчас апошняга візіту Лукашэнкі ў Пекін. І таксама кветкавы бізнес, мы, наколькі памятаем, прадавалі кітайцам, каб адкрыць фермы адпаведныя у Беларусі. Наста, калі ёсць далей пытанні? Канешне, заўсёды ёсць. Я звярнула ўвагу, Алесь, на тое, што вы кажаце, не дзеляцца з сям'ёй. І тут паўстае пытанне. Нібыта правілы гульні ўсім зразумела. Тым не менш, кожны разумее, што можа спатыкнуцца на нечым. І нельга нават прадугледзець, што это можа быць. То чаму на гэтую рызыку гатовыя ісці? Людзі, у кожнага чалавека ёсць там свае добрыя якасці, ёсць свае недахопы і гэтак далей. Хтосьці можа быць занадта сквапны, хочацца больш грошай. Калі ён пачынае гэты грошы зарабляць, то яму яшчэ больш хочацца і гэтак далей. І проста гэта такая бясконцая гульня, і людзі думаюць, што яны, можа быць, там разумней, чым іншыя, і таму проста пачынаюць за спінамі сваіх шэфаў круціць нейкія мутныя справы, потым пра гэта даведваюцца, даюць ім па шапцы і гэтак далей. Як было, напрыклад, з Юрыем Чыжом. Там жа гісторыя была такая, што ён фактычна выводзіў грошы з краіны. Ён зарэгістраваў у Расіі гандлёвы знак Трайпл, і ягоная беларуская фірма альбо беларускія фірмы плацілі расійскай фірме за карыстанне гэтым гандлёвым знакам. То бок фактычна грошы, якія Трайпл зарабляў у Беларусі, ён выводзіў на рахунак афіліяванай кампаніі ў Расіі. І расказвалі такія гісторыі, што гэты грошы кіроўца Чыжа ці ягоная нейкая даверная асоба
просто налом вывозили ў чемоданах у Росію. Ну і Лукашенко, напевно, розцінив це як эту особисту образу, що, слухай, я тобі даю заробляти гроші тут, чому ти, наприклад, їх не укладаєш там у нові проєкти, або в які соціальні проєкти, виводиш кудись там за межу, спробуєш сховати від мене, ну раз ти такий розумний, ну от будеш сидіти. Алесю, яшчэ такое пытанне. Вось Баскаў, так, Цицерин, ну, і ты кажаш пра Александра Шакуціна, пералічыў трошкі ягоныя дасягненні, так, па абыходзе тых жа самых санкцыяў. Ну, дзіву даешся, эфектыўна працаваў, так? Ну і расследавальнікі, твае калегі, ты мусілі трошкі пасядзець, папацець, каб знайсці это ўсе кампаніі пракладкі там і гэтак далей. То бок у пэўным сэнсе гэта эфектыўныя і унікальныя такія кадры для Лукашэнкі, якія з аднаго боку і бізнесоўцы думаюць пра заробкі грошай, так, а з іншага боку гатовыя вось насуперак правілам і санкцыям, так, некім чынам арганізоўваць новыя схемы. Ці вялікая лаўка запасных у Лукашэнкі, так, і што, замест Шакуціна прыйдзе новы, ці ты бачыш вот сярод Александра Лукашэнкі, можа, в атачэнні новыя такія нейкія людзі, і наколькі Баскаў і Цицерин той жа, так, эфектыўна з пункту гледжання эканомікі, таму што мы пабачылі, што Шакуцін, відаць, не быў эфектыўна з пункту гледжання эканомікі, шмат крэдытаў даўгоў, і вось заляцеў. А ці вядома штосьці па бізнесам Баскава і Цицерина? Ну, Баскаў, Цицерин, яны не адзіныя людзі з атачэння Александра Лукашэнкі, якія зараз у фаворы карыстаюцца ягонай падтрымкай і гэтак далей. Мне здаецца, што гэта такія, ну, не вельмі буйныя бізнесоўцы, напрыклад, калі параўноўваць з тым жа Алексеем Алексіным, гаспадаром табакерак і ўвогуле, як бы, па сутнасці, такім дамінантам на тытунёвым рынку і гэтак далей, альбо там Мікалаем Вараб'ём, які займаецца гандлем нафтапрадуктамі і іншымі тэмамі, альбо там Александром Зайцевым, які займаецца лагістычным бізнесам, зараз развівае шмат якіх праектаў унутры краіны, то у гэтых людзей, ну, больш дробныя бізнесы. Ну, Баскаў, ён вядомы тым, напрыклад, што у яго была доля у там будаўнічых некаторых праектах, потым ён атрымаў долю у акумулятарным заводзе. Ну і гэтага чалавека заўсёды называлі такім чалавекам рішалай, да, чалавекам, які мае доступ да цела і можа вырашыць нейкія пэўныя пытанні, там атрымаць ільготы, альбо там нейкую землю і гэтак далей. Таму іншыя бізнесоўцы бралі яго ў долю, каб ён вот просто вырашаў як бы іхнія пытанні і гэтак далей. Цицерин, ён быў раней спартовым функцыянерам. Абодва чалавекі гэта, ну, спартовыя функцыянеры. Баскаў, ён асабісты трэнер Колі Лукашэнкі па хакеі, так, а Цицерин гэта асабісты трэнер Лукашэнкі па тэнісе і асабісты такі масажыст, як бы. Ён мае непасрэдны доступ да цела, што называецца, да? І яго можна вельмі шмат пабачыць, як бы, на розных там нефармальных мерапрыемствах разам з ім. Ну, яго было вельмі шмат розных праектаў, яны, я б не назваў іх паспяховымі такімі. Я памятаю, што он там спрабаваў гандляваць трактарамі МТЗ ў Пакістане і там вытворчасць наладзіць. Гэты праект фактычна праваліўся. Адзінае, чым у яго зараз атрымліваецца займацца, гэта вот гандлем рознай прадукцыяй, бо, напрыклад, у асноўным імпартнай, да, ён просто ёсць контрсанкцыі, якія дзейнічаюць з боку Беларусі ў дачыненні заходніх краін, якія ўвялі там санкцыі супраць Беларусі. Напрыклад, у Беларусь забаронена імпартаваць там піва, розныя слодычы і гэтак далей, але ёсць людзі, якім гэта можна рабіць, да, яны там імпартуюць гэту прадукцыю па квотах. Вот Сергей Цицерин адзін з такіх. Раней просто эту прадукцыю завозілі розныя дыстрыб'ютары, да, і далей распаўсюджвалі па гандлёвых сетках. Зараз это все ідзе праз Сергея Цицерина. Альбо, напрыклад, ён... Так, ведаю, ты можаш спісаць, так, працягваць бізнесаў набліжаных, так, бізнесоўцаў да Лукашэнкі. Час дабягае канца. Дзякуй табе вялікі за размову пра Александра Шакуціна, пра магчымае ягонае затрыманне. Ну і мы таксама абмеркавалі кола агулам набліжаных да Лукашэнкі бізнесоўцаў і якім чынам яны зарабляюць. Як даведаліся, што, як той же, так, Цицерин непасрэднай блізкасцю да цела. Ну так, а в нашым чаце вельмі
Дакладнае акрэсленне. Амбассадор, відаць, праваліўся і трэба нейкі вінаваты казёл. Такую выснову зрабілі нашыя гледачы. Варыянт.